Унікальны ў маштабах рэспублікі кадравы праект закліканы папоўніць шэрагі кіраўнікоў АПК. У вобласці ёсць усе неабходныя тэхнічныя напрацоўкі, тэхналогіі, вопыт і традыцыі, каб эфектыўна працаваць на зямлі і атрымліваць ад яе максімум. Застаецца толькі грамотна арганізаваць працу ў калектыве. Честно сказать, в перспективе стать руководителем одного из предприятий в Омельской области. Развиваться, учиться чему-то новому всегда нужно. Как есть фраза «век живи, век учись». Начиная от самых таких банальных вещей растениеводства, как там, настройка сельскохозяйственной техники и всего остального, до каких-то буквально, пока начала, расчет экономической эффективности, какой-то документации и всего остального. Это прям слишком все серьезно, тяжело, но на самом деле интересно. Кожны месяц для ўдзельнікаў школы маладога кіраўніка прадугледжаны практычныя заняткі. Другі дзень сесіі пройдзе ў Рагачоўскім раёне.